Дарагія парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі, людзі добрай волі. Каталіцкі касцёл распачынае адвент, час чакання. І ў калекце на пачатку святой імшы касцёл моліцца сённяшнюю нядзелю, просіць Бога. Пане, просім Цябе, дай верным такую ахвоту, каб добрымі справамі падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць. А ў судны дзень далучаныя да Яго выбраных маглі дасягнуць валадарства нябесных. І калі мы звернем увагу на другое чытанне у літургіі Божага Слова, чытанне з паслання святого апостола, першае паслання святого апостола Павла да тэсаланікійцаў, бачым падобную думку. Павел апостол, звяртаючыся да вернікаў у Тэсалоніках, кажа так: «Няхай Пан памножыць вас і перапоўніць вас любоўю адно да аднаго і да ўсіх». Увага, і да ўсіх. Найперш, адно да аднаго, іерархія любові у першую чаргу датычыць найбліжэйшых нам людзей, але і да ўсіх. Бо Гасподь нас вучыць любіць усіх, нават ворагаў. Якую мы маем да вас, мы, апосталы, кажа Павел. Навошта? Каб умацаваць сэрцы вашыя беззаганнымі ў святасці перад Богам. Вяртаюся да калекты, каб добрымі справамі падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць. Як рыхтавацца да сустрэчы з Богам? Каб умацоўваць сэрцы ў любові, у беззаганнасці да святасці перад Господам, хадзіць перад Богам у праведнасці. Навошта? Яйцом нашым у час прыйсця, Павел кажа, Пана нашага Езуса Хрыста з усімі ягонымі святымі. Мы ўсе рыхтуемся да часу суднага дня, каб сустрэцца з Панам. І у калекцыі таксама, каб у судны дзень, далучаныя да выбраных Хрыста, мы маглі дасягнуць валадарства небеснага. Это мэта. Это мэта. Наша духовная праца в часе адвенту – это не просто пастановы, як я уже казаў на пачатку святой імшы, якія мы робім, добрыя рэчы. Ад нечага адмаўляемся, нейкія абавязкі на сябе прымаем, нейкія аскетычныя упражнения робім для сябе, да? Это добрае. Але найважнейшае – узрастаць ва ўзаемнай любові і да ўсіх. Это задание христиан. Як это реализовать? Господь нам подказывае сегодня у Евангелии, калі кажа про парузію, про момент, калі наступіць судны дзень, он кажа: будуць знакі на сонцы, месяцы і зорках на зямлі, спалох народу, замяшанне ад гулу марскога хвалявання, катаклізмы, да? Будуць катаклізмы. Людзі будуць млець ад страху і чакання таго, што прыйдзе на свет. Гаворыць Езус, захістаюцца моцы небесныя, то есть зямля зварухнецца, да? І неба сотрасецца перад судным днём. Але Езус кажа: тады убачыце Сына Чалавечага, які будзе ісці ў воблаку з моцаю і славаю. І увага! Калі гэта пачнецца адбывацца, Езус кажа: не бегите в кусты, в бункеры, никуда не спрячьтесь, але выпрастайтеся. Увага! Езус кажа: выпрастайтеся. Подымите головы ваши. Подымите головы ваши, бо наближается день вашего откупления. Приходит ваш день.
Разумееце? Это наш дзень. І мы да гэтага дня павінны рыхтавацца ў любові. Слухаць Бога, учыцца любіць, учыцца прабачаць. Каб стаць перед Господом. Не спалохацца, як Адам у раю. І Бог шукае, а дзе Адам, ты дзе? А чаму ён схаваўся ад Господа? Таму што зграшыў. А Езус кажа, падыміце галовы ваши. Вот этот момент поднятия головы так приходит мне ў сучасным свеце на думку, хочу подзяліцца з вами. Сёння раніцай таксама з дзеткамі разважалі пра гэта, да? Падыміце галовы. Звярніце ўвагу, у сучасным свеце мы не толькі ходзім з спушчанай галавой, вы звярніце ўвагу, як людзі ў нас па вуліцах ходзяць. Не заўважаюць. Часамі хочаш з кімсь паздаровацца, і можаце не заўважыць. Спушчаныя галовы. Нават у касцёле вельмі часта, як сяджу збоку, гляну, так на некаторых так сядаць галоўку спусціўшы, збедніўшыся, бедныя, там, да? Спушчаныя галовы. Дальше. Камп'ютары, телефоны, інфармацыя. Мы вочы наши дзе? Спушчаныя галовы увесь час. Мы где-то находимся увесь час внизу, у некай інфармацыі. У метро. Я рэдка езжу ў метро, але некалькі месяцаў назад там здарыўся выпадак, трэба было уехаць у метро. І я уже давно не ездзіў такім сацыяльным транспартам, але ехаў у метро. Людзі не бачаць адзін аднаго. Бо ўсе сядзяць у гаджетах. Тэлефоны, камп'ютары там. Ён нават заходзіць так. Ён заходзіць і выходзіць, не звяртаючы увагу. Ні на людзей. Касяком там убачыў, дверь адкрыта ў вагоне, да? Зашоў, потом выйшаў. Хто там быў? Што там рабілася? Тая несчастная старушка, якая зашла, трасучыся, да, і сесці хоча, ён яе не заўважыць, таму што галава спушчана ў тэлефоне, ён яе не заўважыць. Мы сядзім са спушчанымі галовамі і ў прамом, і ў скосным значэнні. А Езус кажа, падыміце галовы. Навошта падняць галовы? Падэў, встань. Встань. Да, і глядзі. Я стаю, калі я падыму галаву, я гляжу ў твар чалавеку. Спусці галаву. Ну, если мы так стоять будем. Ноги вижу. Ён бачыць ногі, да. Дзякую, садись. Ксенза ніколи не бачыць, ногі видіць свої. Или живот, смотря у кого які, да. Падымаючы галовы, мы становімся на ўзроўні чалавека, з которым я побач. Оторви вочы ад гаджетаў. Падымі галаву, паглядзі на другога чалавека. На вуліцы праходзячы, паглядзі ў твар чалавеку. Мы нават у літургіі касцёла, сёння звяртаў увагу, і вас буду сёння цвічыць гэта. Мы, перадаючы знак пакою адзін аднаму, да? Некія жэсты робім такія, вот там, тум-тум-тум-тум-тум. Каму ты кланяешься, што ты? У вочы глядзі. Знак супакою. Тут у меня зрок еще трохи такие на дальний, да, я там кого вижу там в глаза, да, и там смогу вам, всем хочется там передать, але всем немагчыма, да, бо обмежаваны зрок, але кого з твару бачу, то схиляю голову, да, конкретный жест. Трэба нам ходить с поднятыми головами, Езус вучыць, подыміце головы, выпрастаецеся, вы дети Господа, заўважайце адзін аднаго, жывіце ў любові, вучыцеся этому. Ну, правда, человек вот так спушченной головой. Сколько людей хворее на депрессии, на розного роду проблемы, да? На работе люди приходят. Вы зверните увагу, коли вы приходите в офис там, альбо в место вашей працы, да? Валя, привет. Костя там, да. Ты нават не глянул на человека. Не? Мы не глядим один одному в очи, в твар, мы спушченымі галовамі. Мы ўжо ляцім у некія справы, занимаемся, да, не звяртаем увагу адзін аднаго. Бацькі, там, дзеці прыходзяць са школы, ты запытайся у сына, у дачкі, дачушка, сынок, як у тебе справы? Паглядзі ў твар дзіця. Дзённік покажи, што прынёс у школы. Да? Все, і ты вочы спускаеш, у таку дзённік глядзіш, а ты на сына паглядзеў, на дачку. Ну, простыя, да, такія простыя жэсты, рэчы, якія мы, ну,
Адвент, браты и сестры, это час хождения с поднятой головой. Это не Великий пост, что я голову схилил, пробаш посыпал попелом, все, я хожу. Нет? Адвент с поднятой головой, не с носом задертым. Это разница. Дети сегодня мне классно рассказывают, что значит с задертым носом ходить. Нет? С поднятой головой, не с задертым носом. Это розница. Я гляжу у твар чоловіку, я зауважаю, я хочу бачить. Павел апостол каже, хай Господь переповнить вас любов'ю один до одного. Это час ласки. І до всіх. Розумієте, як ти приходиш на працю і, наприклад, бачиш, хтось з спущеною головою сидить. Зроби так, щоб він підняв голову. Скажи йому добре слово. Подай ему цукерку, он подумает, поглядит, что за подвох, с конфеты начинает. У нас настолько испорченное мышление, мы настолько не умеем любить, что мы даже с простых речей можем сделать авантюру. Не? Беда. И это 21 век. До чего мы пришли? Господь нас учить простых речей. Что вы хотите почуть на проповедях в воскресенье? Вот это слухайте, это простые речи. Єсус ніколи не вимудрявся у своїх проповідях. І Він казав конкретними, простими прикладами. Але кранало серце тих, хто шукав правди, хто хотів почути Єсуса. Я сьогодні сказав проповідь на першій мші, походив по костьолі, парафіян потрогав трохи, не? І потім перед молитвою вірників така тишина в костьолі, я питаюся, кому, послухайте сейчас сердце, да? Кажу, послухайте сердце, и скажите, кому сейчас на душе радостно и спокойно? И так смотрю, раз, два, три, руки, чу-чу-чу, начали вставать, да? А я говорю, тут ксенз Николай вообще ни при чем. Дух Божий вас кранул. С открытым сердцем вы выслухали проповедь, простую, звичайную проповедь сердца пасторского настоятеля. І люди вийшли з костьола спокійно, з радісним серцем. Так ми повинні переживати Адвент, брати і сестри. Вертаючися додому, вертаючися до своїх родних і близьких, несіть їм Господа. Отримаємо тут любов від Єсуса. У Слові Його, у Святої Комунії, у сповіді. Отримаєш любов Єсуса, неси її дом свій. І одривай в очі знизу і гляди у твар. Выпростайтеся и поднимите головы, бо наближается ваше откупление. Пане, дякуем Тебе за этот час и за то, что Ты учишь нас любви. Аминь.